Партнер программы – компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. Дзень добрый, панове! Вёска Моладова, Ивановский район, Брестская область, Республика Беларусь. Ну что, панство, пойдем заглянем, наколькі гэтая вёска молода, а наколькі яна даўняя. За мной. Calabrese, do the mambo like a crazy with a hey mambo, mambo Italiano, hey mambo, mambo Italiano, go, go, go. You mixed up Siciliano. All you Calabrese, do the mambo like a crazy with a hey mambo, mambo Italiano, hey mambo, mambo Italiano, go, go, go. You mixed up Siciliano. All you Calabrese, do the mambo like a crazy. Кажу, што назву сваю гэтая вёска атрымала ад першых пасяленцаў, ад маладых людзей. А справа была так. Калісьці давным-даўно тут быў заснаваны панскі двор. Я нават не магу, панове, сказаць, у якім гэта было стагоддзі. Ну, і вось для працы на гэтым двары патрабаваліся, кажучы сённяшняй мовай, маладыя спецыялісты. І вось князь даў аб'яву, і сюды пачалі з'язджацца маладыя спецыялісты. Ну, і калі наехала і шмат сюды, то князь выйшаў і сказаў: ну, панове, вось вам зямля, вось тут вы жывіце, працуйце і услаўляйце працаю сваёю нашу бацькаўшчыну. Ну, а паколькі вы тут сабраліся ўсе маладыя, то і паселішча гэтае няхай так і называецца Моладова. Даўным-даўно, панове, гэта ўсё было, і з таго часу на нашу зямлю шмат дажджоў упала, і па рэчках вадою морса ішло. Ну, а вёсачка гэта вось і жыла ўсё, і маладзела. І вось напрыканцы 15 стагоддзя Моладова потрапіла ў летапісы і стала ўласнасцю знакамітага і ўплывовага беларускага роду воінаў. А першым з гэтага вялікага роду, хто атрымаў гэтае паселішча, гэта быў Мацей Война. Пра яго летапісцы кажуць, што гэта быў добры рыцар слаўных продкаў, добра вялікім літоўскім князям служачых. І вось за такую добрую службу ў 1497 годзе пінскі князь Фёдор Ярославіч і падараваў яму Моладова. Войны, панове, гэта былі вельмі знакаміты род, і яны стаялі побач з такімі магутнымі радамі, як Хаткевічы, Сапегі, Кішкі, Дарагастайскія. І вось Мацей Война тут вось у Моладова будуе палац. Ну, а пасля, калі ён памёр, то, конечно, все яго землі перайшлі да ягона сына, да, Сямёна Войны. А Сямён Война быў стараста паморскі, цівун зямлі жмуцкай і шмат у чым праславіўся сваімі справамі, але больш за ўсё ён праславіўся як абаронца праваслаўя. На самым пачатку 16 стагоддзя, панове, Сямён Война у Моладова будуе першую драўляную праваслаўную царкву, а ў другой палове 16 стагоддзя Сямён Война укоўна для гэтай вось моладаўскай царквы разам з майстрам Марцінам Гофманам адліваюць вось гэты звон. Гэты звон, панове, ён вельмі каштоўны. Гэта сведка тых старажытных часоў, гэта сведка той гісторыі нашай. І гэты звон, панове, з'яўляецца доказам прафесійнага ўзроўню нашых беларускіх майстроў. Найцікавейшыя ў гэтым звоне тэксты.
Яны напісаныя, панове, на тагачаснай беларускай мове. Гэтыя надпісы не толькі ўзор тагачаснай беларускай мовы, літаратуры і тапанімікі, а і крыніца важнай гістарычнай інфармацыі. Тэксты прысвечаны пераважна двум воінам – Мацвею і яго сыну Сямёну. Пералічваецца тут іх ганаровыя тытулы, пасады, а таксама сямейнае жыццё. Кальцавы тэкст кажа: «Аддавай стварыцелю хвалу, пабуждай усіх да цэрквы Гасподняй, да малітвы Богу». Мясцовыя жыхары, панове, яны вельмі ганарацца сваім звонам, які ўжо амаль 400 гадоў знаходзіцца ці можна сказаць, жыве у гэтай вёсцы. Падчас Другой сусветнай вайны немцы даведаліся, што Моладава існуе такі старажытны звон і захацелі яго вывезці ў Германію. Але мясцовыя жыхары, рызыкуючы сваім жыццём, гэты звон закапалі ў зямлю. І так яны яго захавалі. Але вось пасля Другой сусветнай вайны за савецкім часам царква была зачыненая і звон ўсё ж такі вывезлі адсюль. Яго аддалі ў Мінскі музей старажытнасці, але мінулі часы тыя ліхалецця, і над нашай зямлёй зноў залуналі хрыстовыя штандары, і звон вярнуўся да хаты. І вось ужо не адно пакаленне ён расказвае нашчадкам пра нашых продкаў, якія ў цяжкія часіны баранілі нацыянальную і культурную свядомасць беларускага народа. Вось у гэтай Вознесенскай царкве, панове, і знаходзіцца той старажытны звон. Праўда, царква крышку маладзейшая за звон, ну, на нейкія там 2 стагоддзі, але таксама з'яўляецца помнікам драўлянага дойлідства. І вось стаіць яна на тым жа самым месцы, дзе была і самая першая царква, якую пабудаваў тут Сямён Война. І вось, панове, яшчэ на пачатку мінулага стагоддзя вось у гэтай Вознесенскай царкве нават знаходзіліся старажытныя царкоўныя метрыкі, у якіх былі запісы аб нараджэнні моладаўскіх воінаў, якія уладарылі вось гэтым паселішчам аж да канца 17 стагоддзя. Яно, панове, можа б Моладава і надалей належала воінам, але справа ў тым, што напрыканцы 17 стагоддзя да дачкі пінскага маршалка Мацея Войны пасватаўся віленскі ваявода Казімір Агінскі да ягонай дачкі Алеаноры. Ну і Алеанора, конечно, падабала Агінска, хлопец прыгожы, файны, і дала згоду на вяселле. І вось у 1692 годзе згулялі вяселле, і Мацей Война, ведаючы, наколькі дачка яго любіць вось гэтае паселішча, аддае Моладава за ёю ў пасаг. І так, дзякуючы Элеаноры, Моладава, адзін з прыгажэйшых куточкаў заходняга Палесся, трапляе да князёў Агінскіх. Моладава Агінскім, панове, належала аж на працягу стагоддзя. Апошнім з Агінскіх, хто сюды прыязджаў, каб адпачыць, натхніцца, гэта быў наш славуты беларускі кампазітар Клеафас Агінскі. Вось, кажуць, Клеафас Агінскі і вырашыў Моладава прадаць. І прадаў ён тады яшчэ нікому невядомаму, свайму, дарэчы, арэндатару Сымону Скірмонту. І прадаў, кажуць, нават надта танна, усяго толькі за 468 тысяч злотых. І вось са Скірмонтамі, панове, і звязаны трэці і галоўны этап развіцця вось гэтага паселішча Моладава. Сымон Скірмонт бярэ сабе жонку з такога добрага, хорошага, багатага беларускага роду Ажэшкаў, эту Альжбету Ажэшку.
Ну і атрымлівае за ёй нядрэнны пасаг за Альжбетаю. І так вельмі, як хлопец спрытны гэтым пасагам добра распараджаецца і становіцца адным з багацейшых шляхцічаў вось гэтага палескага рэгіёна. І ў 1795 годзе Сымон Скірмут на тым месцы, дзе стаяў дом воінаў, закладае новы дом, цагляны, на 13 пакояў і Моладава робіць рэзідэнцыяй Скірмунтаў. Мясцовыя жыхары Моладава, панове, называюць МТС моладаўская тэлефонная сувязь, таму што да МТС тут падключаны ўсе. І мясцовыя жыхары кажуць, што МТС – гэта наша сувязь. Сымон Скірмут, панове, становіцца маршалкам берасцейскім. Шляхта яго вельмі паважае, і неаднойчы ён абіраецца пасланнікам на соймы. І вось да яго прыязджае сюды вельмі шмат гасцей, і яго домік на 13 пакойчыкаў становіцца ўжо маленькі. І тады Сымон запрашае знакамітага архітэктара Ван Гроса і будуе палац у стылі класіцызму. На малюнку Наполеона Орды, які, дарэчы, з'яўляўся родзічам Скірмунтам, палац выглядае вось так. Палац быў закончаны ў 1798 годзе. Ён быў на высокім цокалі, парадны пад'езд упрыгожвалі 2 пары калонаў. Зверху былі гербы Скірмунтаў і Агінскіх. Над уваходнымі дзвярыма медальёны з ініцыяламі гаспадароў Сымона і Альжбеты. Карацей, палац выдаўся на славу. Сваёй прыгажосцю ён здзіўляў самых выкшталцоных гасцей. Францужанка Роза Байлі, якая была ў Скірмунтаў у гасцях, параўнала радавую сядзібу Скірмунтаў з Трыанонам Марыі Антуанеты, што ў Версалі. І вось у гэтым палацы, панове, у Сымона і Альжбеты Скірмунтаў у 1799 годзе нараджаецца сын Александр, які ў будучым становіцца знакамітым рэфарматарам і, можна сказаць, бацькам беларуска прадпрымальніцтва. І вось у 20 гадоў, панове, Александр уже атрымлівае ступень магістра фізіка-матэматычнага факультэта Віленскага універсітэта. Пасля едзе вучыцца ў Нямецчыну, Францыю, Бельгію, а адвучыўшыся там, вяртаецца вось сюды, на радзіму, на Беларусь, у Моладава. І бацька, бачачы, насколькі сын здольны, яшчэ пры сваім жыцці перадае яму усе свае землі. А я вам скажу, што на той час, панове, гэта выпадак быў вельмі рэдкі. Александр Скірмунт становіцца маршалкам шляхты пінскага уезда. І ён Моладава сваё радавое ператварае у цэнтр грамадскага жыцця на Палесі. І тут ён пачынае займацца вытворчасцю да гэтага невядомай на Беларусі. У 1830 годзе Александр Скірмунт у Моладава адкрывае першы на Беларусі цукровы завод, дзе вырабляе драбкавы цукар з цукровых буракоў. Аб гэтым тут ніхто нават раней не здагадваўся. А пасля тут яшчэ будуе і бровар, дзе гоняць розныя спіртусовыя напоі. Але вось
Да сённяшні дзён, панове, нічога не захавалася. Ні цукровы завод, ні бровар. Захаваліся толькі вось гэтыя лёхі бровара, дзе калісьці захоўвалі спіртусовыя напоі. Ну, а мясцовыя жыхары сённяшні дзень таксама яго нядрэнна выкарыстоўваюць. Праўда, на сённяшні дзень яны там, я не ведаю, што захоўваюць, але, думаю, мусіць нешта смачненькае. Александр Скірмут, панове, вельмі шмат зрабіў для гэтага палескага краю і наогул для Беларусі, асабліва для беларускіх сялян. Ён праводзіў сялянскія рэформы, і калі ён памёр, было ім тады 72 гады, памёр ён у Германію, куды паехаў на здараўленне. І прывезлі хаваць яго на радзіму, у Моладава, на радавыя могілкі. І вось сяляне свайго любімага пана да гэтых вось радавых могілак Скірмунтаў на руках неслі 7 кіламетраў. Тут пахаваны бацька Александра і маці. І тут хавалі Скірмунтаў аж до 1939 года, дзе б яны не паміралі ў Лондоне, Парыжы, і все равно везі на радзіму, на Беларусь, вось сюды у Моладава, на радавыя могілкі паноў Скірмунтаў. І вось мясцовыя жыхары сказалі, што яшчэ пасля вайны вось тут, на гэтых радавых могілках, было 40 склепаў, і над кожным склепам стаяў помнік з мармура ці граніта. А сёння, як кажуць, без слоў. Апошні з уладароў Моладава, панове, гэта быў унук Александра Генрых Скірмут. У адрозненне ад сваіх знакамітых родзічаў, Генрых не займаўся ні палітыкай, ні бізнесам. Гэта быў паэт, літаратар, кампазітар. І вось, калі ён добра павандраваў па Еўропе, то ён прыехаў назад на радзіму ў Моладава і сказаў, што нідзе так творча і добра не працуецца, як вось тут, на радзіме, у гэтым палескім куточку. І тут я напісаў вельмі шмат вершаў, песень. Дарэчы, яго песні на той час выконвалі знакамітыя польскія спевакі. Тут ён пісаў лібрэты для оперы, і да яго сюды прыязджала вельмі шмат творчай інтэлігенцыі. У 1805 годзе Моладава наведала Элаіза Ажэшка. І наогул на пачатку 20-го стагоддзя Моладава гэта быў такі, скажем так, куточак адпачынку беларускай творчай інтэлігенцыі. Генрых Скірмут, панове, быў чалавек творчы і вельмі набажны, і ў адрозненне ад шматлікіх творчых людзей амаль не ўжываў спіртусовыя напоі. І калі вось тут у Моладава зламаўся бровар, выйшаў з строя, то Генрых сказаў, каб яго не рамантавалі, нягледзячы на тое, што гэты бровар прыносіў добрыя даходы, таму што Генрых лічыў, што ў гарэлцы ўсё зло. Скірмунты былі каталікамі, касцёла не было у Моладава, была толькі праваслаўная царква, і вось яны ў 1905 годзе запрасілі сюды архітэктара Тадзеуша Раствароўскага, і побач з палацам архітэктар за 2 гады пабудаваў вось гэтую капліцу-ратонду.
Вось гэта капліца ратонда панове, гэта адзінае, што захавалася ад усяго сядзібнага комплекса. Раней у капліцы знаходзілася вялікая мармуровая скульптура Хрыста, але за савецкім часам з капліцы ўсё было вынесена і дзелася невядома куды. А вось на сённяшні дзень жыхары спрабуюць аднавіць гэтую капліцу, адрэстаўраваць яе, і на вялікія святы панове сёння тут ідуць набажэнствы. У Генрыха Скірмунта быў няўдалы шлюб, ён разёўся са сваёй жонкаю, дзяцей у іх не было, і вось тут у Моладава ў палацы ён жыў удвух са сваёй сястрою Марыляю. І вось яны удвух хадзілі маліцца ў капліцу. Яны тут маліліся гадзінамі за зямлю сваю, за продкаў, за будучыню. І вось вырашылі яны ўдвух, што трэба моладаўскую гэтую сядзібу перадаць кляштару, манашкам ордэна святой Урсулы. І сюды запрасілі урсулянак і перапісалі на іх увесь свой палац, пакінуўшы сабе толькі некалькі пакояў. Манашкі тут заняліся сваімі богаўгоднымі справамі. І вось калі пачалася Другая сусветная вайна ў 1939 годзе, то Генрыху і Марылі прапанавалі пакінуць Моладава, але тыя адмовіліся. І Генрых і Марыя адказалі, што чаму мы будзем уцякаць? Мы нікому тут дрэннага нічога не зрабілі. Усё свае багацце мы аддалі манашкам, мы проста тут сядзім і молімся Богу. Але увайшлі члены рэвалюцыйнага мясцовага камітэта, і 72-гадовага Генрыха Скірмунта і 65-гадовую яго сястру Марыю вось тут на гэтым месцы расстралялі. А пасля вайны на іхняй магіле паставілі вось гэты крыж-помнік. Нават не верыцца, што вось тут, на гэтым месцы, пахаваны вядомы літаратар, вядомы кампазітар, аўтар знакамітага лібрэта пан Ладыеўскі. Палац Скірмунтаў, панове, стаяў якраз вось тут, на гэтым самым месцы. Скірмунты, яны былі мецэнатамі, і вось як у Расіі Трэцякоў, Сава Марозаў, як Рокфеллер у Амерыцы, і ў іх у палацы захоўвалася вельмі шмат каштоўнасцей, якія яны собіраліся перадаць дзяржаве. І была і знакамітая скірмунтаўская мастацкая галерэя, дзе было шмат прац еўрапейскіх мастакоў. Але вось зберагчы гэтага мы, канешне, на жаль, не змаглі. У 1943 годзе палац быў падпалены, а пасля вайны яго наогул разабралі на цэглу. Калі я сюды, панове, падыходзіў да гэтага вось будынку, то я спачатку думаў, што гэты дом будаваў нейкі шляхціч за польскім часам. Але мне сказалі, што гэты дом тут быў пабудаваны пасля Другой сусветнай вайны, як сельскі дом культуры. І гэтыя драўляныя сцены, панства, яшчэ памятаеце, у мінулым стагоддзі тут моладзь танчыла пад Абу, Скорпіонс, Боні М. І гэты вось мясцовы клуб, панове, сёння можна смела называць помнікам драўлянага дойлідства сярэдзіны 20-го стагоддзя.
Канешне, у Моладава не захавалася і знакамітага скірмутаўскага палаца, і знакамітай карціннай галерэі. І некаторыя лічаць гэтую вёску як бы страчанай спадчынай. Але вось мне, панове, здаецца, што Моладава гэта як тое зерне, якое ўпала ў зямлю. І здавалася б, яно там памерла, але яно прарасло і дало жыццё цэламу коласу. Так вось і Моладава на гэтай спадчыне узрасціла цэлы колас. Гэта маладое пакаленне моладаўцаў, якое узбагаціць нашу бацькаўшчыну, Беларусь і матэрыяльна, і духоўна. Да пабачэння!